У эфіры рацыя вядоўца Яўген Валошын. Сёння 25 сакавіка, дзень волі, галоўнае нашае нацыянальнае свята. 25 сакавіка 1918 года была прынятая трэцяя ўстаўная грамата, якая абвяшчала незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі. І я ведаю, што сярод гледашоў рацыі ёсць прыхільнікі рэжыма Лукашэнкі, там прарасійскія асобы. Яны зараз напішуць у каментарах, што БНР была нібыта квазідзяржава, што створаная БНР была пад немцамі, пад акупацыяй. Дык вот, БНР мела ўсе атрыбуты дзяржавы, урад, сімволіку, маркі, пашпарты. А што тычыцца нямецкай акупацыі, то БНР была ўтворана насуперак нямецкай акупацыі. І трэцяя ўстаўная грамата патрабавала скасаваць умовы берасцейскага міру паміж немцамі і камуністамі. Але самае важнае, калі б не падзеі 25 сакавіка 18 года, Рэспублікі Беларусь не было б сёння на палітычнай карце свету. І я папрасіў гістарычную постаць адраджэнца Зянона Станіславовича Пазняка патлумачыць, чаму дзень волі нашае галоўнае нацыянальнае свята. Гэта тое свята, з якога пачалася наша новая краіна пад назвай Беларусь. Таму што ў 19 стагоддзі пасля вясны народаў пачаліся нацыянальныя рухі, рушыцца імперіі і стварацца нацыянальная дзяржава. І вось наш нацыянальны рух, ён найбольш крышталізаваўся якраз у сярэдзіне 19 стагоддзя. І тады адбылася змена назвы. Нацыянальная ідэя – гэта стварэнне нацыянальнай незалежнай дзяржавы. Дык вот тады вось назва, якая не азначала ні этнаса, ні нацыі, назва Беларусь, яна спрадвеку існавала, але яна стала нацыянальным сцягам новай нацыі. Это вельмі важна. Тое самае, як украінцы ў гэты час сталі украінцамі, а былі яны русінамі, рускімі. Тое самае, як маскалі трошкі раней, 1721 годзе, сталі Расіяй, змянілася назва. Ніколі не былі ні рускімі, ні Расіяй. Вот. Ну і тое самае, як і Літва ўтварылася і так далее. І па ўсім свеце это поўна так. Я ўжо не кажу пра Іран. Вялікая нацыя, персы. Таму гэта з'ява агульная. І што вельмі важна, што тая нацыянальная ідэя, якая ставіла задачу нацыянальнай дзяржавы, яна прайшла праз паўстанне, праз барацьбу і ў 1918 годзе ажыццявілася. У 1918 годзе была утворана Беларуская Народная Рэспубліка і 25 сакавіка аб'яўлена яе незалежнасць. Прытым у вельмі цяжкіх умовах. Фактычна гэта была нямецкая акупацыя. Вот у тых вельмі цяжкіх умовах беларусы здолелі стварыць сваю дзяржаву, аб'явіць незалежнасць і змагацца. Змагацца, я б сказаў бы, моцна, таму што супроць БНР кінута была цэлая 16-я бальшавіцкая армія пад кіраўніцтвам Тухачэўскага. Па рашэнню Рады БНР быў створаны супраціў у Слуцку, 2 палкі, якія пад сцягам БНР змагаліся за незалежнасць. І вось іх там, ну колькі іх там было, 2 палкі, это непоўныя там 4000, яны трымалі фронт на 100 кілометраў. І цэлы месяц стрымлівалі гэтую армію. Так што гэты факт, што была створана Беларуская Народная Рэспубліка, гэта пачатак нашай новай нацыі, нашай новай дзяржавы. Хаця сама па сабе наша дзяржаўнасць, нацыя, яна сягае яшчэ ад Полацка. Ад Полацка праз Вялікае княства. Всё, гэта ў гісторыі ўсё вядома. Але калі ствараліся нацыі, яны, як правіла, мянялі свае назвы.
Ва ўсходняй Еўропе практычна акрамя палякаў усе назовы былі памяняны. Вот. Дык вот гэтае свята вельмі важнае для нас. Ось мы яго адзначаем як дзень волі. Гэта ўпершыню Беларускі народны фронт адзначаў. І быў мастак Алесь Пушкін, які ў 89 годзе выйшаў сам з чырвона-белым сцягам, ён быў студэнтам, на праспект, каб засведчыць, што ён за БНР. Там сцягнулі сотні міліцыянтаў, на яго там напалі ўсе, і ён на гэта пайшоў. Вот наколькі важна, што вот адзін чалавек, адзін студэнт, ён гэта памятаў, і ён засведчыў: мы свабодныя, мы Беларуская Народная Рэспубліка, мы будзем вольныя, мы супраць камунізму. Ён выйшаў адзін. Дзе ён цяпер? Забілі ў лукашысцкай турме гэтага вялікага мастака. Вот такі наш лёс. Так вот, гэтае свята, якое мы святкуем, гэта наша урачыстае гістарычнае свята, і трэба памятаць, што яно абмыта беларускай крывёй. А гэта не забываецца. Рацыя. Давайте про некалькі цікавостак. Тэрыторыя БНР была больше, чым тэрыторыя Рэспублікі Беларусь. Паглядзіце на мапу. Гэта былі месцы кампактнага пражывання беларускай этнічнай большасці. Я не хачу ні з кім пасварыцца, просто вось як гістарычны факт, што так выглядала мапа. Сцяг БНР гэта, канешне, наш чырвона-белы сцяг, хоць былі іншыя праекты, абмяркоўваліся, вось паглядзіце на фотаздымкі, як мог бы выглядаць беларускі сцяг, але абралі чырвона-белы, но это наши спрадвечныя гістарычныя колеры, па-першае. Па-другое, гэта, ну вось, тое, што беларусы это еўрапейская нацыя, хрысціянская нацыя, і падобныя сцягі вось, з хрысціянскімі матывамі яны ў Англіі, яны ў Грузіі, грузіны таксама сябе лічаць еўрапейскай нацыяй. І я ведаеце, калі там амапаўцы, спецназаўцы, лукашэнкі там топчуць чырвона-белы сцяг, но это просто выглядае з гэтай прычыны як сатанізм. Я не магу это іначай сказаць. Дарэчы, пра савецка-лукашэнкаўскі сцяг, раз ужо пайшла такая песня, ён быў прыняты толькі ў 1951 годзе. БССР была рэспубліка-стваральніца ААН, і трэба было, каб сцяг адрозніваўся ад чырвонага СССРаўскага. Ну, дамалявалі арнамент, інтэлігенцыя ў БССР этим вельмі ганарылася. Чамусьці зялёную палоску, хоць это абсалютна не характэрна для беларусаў, для беларускай традыцыі. Ну, сёння школьнікам тлумачаць, што это вось кроў беларусаў, пралітая на беларускай траве. Напэўна, адсылка да Другой сусветнай вайны. Ну, вось такая сітуацыя. Намаляваў это вот савецка-лукашэнкаўскі сцяг мастак Мікалай Гусеў, які падчас нямецкай акупацыі жыў на акупаваных тэрыторыях, і гістарычны факт, нават маляваў партрэты нямецкіх афіцэраў, нацыстаў. Ну, это чалавек выжываў падчас акупацыі, я не ведаю, ці можна яго за гэта асуджаць, проста гістарычны факт. Герб БНР гэта адсылка да нашай спадчыны, да вялікага княства літоўскага. І навошта было ўжо ў Рэспубліцы Беларусь нават Лукашэнку мяняць нацыянальныя сімвалы? Змяніўшы іх, ты ж проста адмаўляешся ад гэтай спадчыны, ад таго, што беларускія землі былі ядром вялікага княства літоўскага, адной з самых перадавых дзяржаваў свету, ну, прынамсі, ў 14, 15, 16 стагоддзях. Ну, калі ты адмаўляешся ад спадчыны ВКЛ, то ты адмаўляешся і ад спадчыны, ну, полацкага княства, таксама наша магутная протадзяржава, прынамсі ў 11 стагоддзі за часамі Всеслава Чарадзея. А як можна адмаўляцца, калі сёння на месцы, дзе паўстаў старажытны Менск, стаяць валы княжскай рэзідэнцыі, так і яны за 1000 год абсалютна ў тым жа выглядзе захаваліся. Як это можна адмаўляць? Ёсць гіпотэза, што Лукашенка пабачыў для сябе ў 90-х перспектыву, што Ельцин слабее, і можна пад марачкай саюзнай дзяржавы як бы аднавіць СССР, і от Лукашенко там стане кіраваць. Ну, Путін не дазволіў рэалізаваць гэтыя планы, і Лукашенко далей ужо гнуў, скажам так, сваю лінію. Вось такая сітуацыя, і я вельмі спадзяюся, што калі Беларусь захавае незалежнасць, то, канешне, нашыя нацыянальныя сімвалы, яны вернуцца, яны будуць
размешчаная на ўсіх дзяржаўных будынках. Рацыя. Канешне, записываю гэтае відэа ў вельмі трывожны час. Зноўку існаванне Беларусі пад пагрозай, зноўку Беларусь на раздарожжы, як тады ўсё 25 сакавіка 2018 года, хоць прайшло столькі часу, больш за 100 гадоў. І мне знутры Беларусі мяне спрабуюць пераканаць, мне спрабуюць патлумачыць, што это все геапалітычны замес, і Беларусь апынулася паміж молатам і кавадлам, і ў нас выбару іншага не было. Іначай бы нас расейцы, нас бы яны ў крыві патапілі. А гэта вось спосаб і беларуская мудрасць выжывання падчас акупацыі. Ну скажыце мне, калі ласка, ну не было бы гэтага нападу, мне здаецца, калі б Лукашенко тады ў 2020 годзе не дапусціў шэраг стратэгічных памылак. І апраўдваць сёння Лукашенко і ўвогуле эту сітуацыю. А як быць з нападам з Беларусі на украінскую тэрыторыю? Як быць з гэтым? Я шэраг разоў быў ва ўкраіне. І мільёнам людзей паламалі лёсы. Я бачыў забітых, я бачыў знішчаныя будынкі, знішчаную інфраструктуру. Это все, канешне, на ўласныя вочы страшна выглядае. І давайце шчыра гаварыць, што, на жаль, сёння мы пад расейцамі. А гэта наш галоўны геапалітычны вораг цягам гісторыі. І сёння мы проста ў іх пад абцасам. Это, канешне, я б сказаў, вельмі-вельмі паганая для нас сітуацыя. Паглядзіце, як яны сябе паводзяць. Но ва ўкраіне руйнуюць, знішчаюць проста цэлыя гарады, просто там пейзажы месяца. Забіваюць дзяцей, забіваюць людзей, забіваюць жывёлаў, усё просто знішчаюць на сваім шляху. Нацысты нават сябе так не паводзілі. Вось такая сітуацыя. Паглядзіце нават на іхныя паводзіны з гэтым тэрактам у Крокус-холе пад Масквой. Ну так, это тэрарысты, жудасны тэракт. Я глядзеў на кадры, это страшна, канешне, выглядае. Я ўпэўнены, канешне, што это гульня ФСБ. Яшчэ да гэтага тэракта мы ўсё это ведалі, разумелі, як прыкладна это павернецца. Ну, іншымі апынуліся толькі дэталі. Ісламская дзяржава, не ісламская дзяржава. Я ўпэўнены, замешана тут ФСБ. І вось яны затрымліваюць тэрарыста, ну, відаць, рэальнага тэрарыста. Уключаюць мабільнік, адразаюць вуха, кажуць, еш. Ну, я не ведаю, звірына, это просто звірыныя, нечалавечыя сатанінскія паводзіны. І вось такімі вось мы сёння маем справу. Гэта, па-мойму, катастрофа проста. Але такія рэаліі. Я думаю, што ў гэтай складанай гістарычнай сітуацыі, з якой я не ведаю, як выкруціцца, тут жа яшчэ ядзерная зброя. Чарнобыля мала, можа быць яшчэ ядравы Армагеддон. Тут жа ж раскручваецца трэцяя сусветная, і вайсковыя дарожкі ў Беларусі перакрыжуюцца. Як з гэтага ўсяго выблытацца? Я думаю, што патрэбен толькі Божы цуд, Божая воля. Я асабіста толькі на гэта спадзяюся. Як і айцы БНР, яны таксама спадзяваліся на Господа. І все-таки ёсць вера, ёсць нейкае вось такое адчуванне, што эта сітуацыя нейкім чынам развяжацца, што атрымаецца пазбегнуць катастрофы. І як мінімум сотні тысяч людзей, якія выехалі, ну, хто захоча вярнуцца дадому, што яны змогуць вярнуцца. Вельмі мудрыя словы сказаў грамадскі дзеяч, эмігрант з Гродна, Сергей Верамеенко. Паслухайце, калі ласка. Так ці інакш, Дзень волі мы святкуем зараз. Можа, гэта і дзень не публічна ў Беларусі, але ў сваіх сем'ях, у сваіх асяроддзях мы его святкуем. Гэта значная дата для ўсіх беларусаў, без розніцы, якіх яны палітычных поглядаў. Гэта тое, што дазволіла Беларусі стацца незалежнай у 20 стагоддзі, аднавіць нашу дзяржаўнасць. Можна забараніць святкаваць гэта публічна, выхадам на вуліцу, ці яшчэ што-небудзь такое. Але адмяніць гэтую дату немажліва. Яна была, як немажліва адмяніць гісторыю. І яшчэ раз паўтаруся, яна важная для ўсіх беларусаў. Без яе б не было тое, што зараз маем, без яе б не было б новай незалежнай Беларусі, которая зараз, на жаль, перажывае вельмі складаныя часы. Верьте, беларусы, что мы вернемся, обовязково вернемся. Я верю, что я вернусь. Я верю, что все мы вернемся. Мы вернемся ў нашу свабодную, незалежную Беларусь, где День воли будет самым галоўным святам. Я хочу прыгадаць, што абвяшчэнне Беларускай Народнай Рэспублікі адбывалася тымі беларусамі, которые таксама былі розных поглядаў. Там былі і сацыялісты, і нацыяналісты.
тым не менш яны дамовіліся, што нам патрэбная новая, свабодная, незалежная, вольная Беларусь. І так будзе. І гэтак ёсць, нягледзячы на тое, што зараз мы знаходзімся пад акупацыяй, пад расійскай акупацыяй і пад акупацыяй лукашэнкаўскай адміністрацыі. Все роўна гэта свята ёсць, яно ёсць у нашых сэрцах, і яно абавязкова будзе на нашых вуліцах. Пабачыце, мы ўсе гэта пабачым. Жыве Беларусь! Жыве вечна! І я спадзяюся, што Дзень волі калі-небудзь аб'яднае нас усіх. Я, канешне, не вельмі хацеў бы аб'ядноўвацца вось з катамі, у каго рукі па локаць у крыві, якія чыняць генацыд у Беларусі. Але мне здаецца, што все-таки пераважная, абсалютная большасць беларусаў разумеюць сітуацыю, не гледзячы вось на засілле, прапаганды і гэтак далей. Я думаю, што нават людзі ў пагонах разумеюць гэтую сітуацыю, разумеюць, што вораг ён з усхода. І што надыдзе момант, калі мы зможам аб'яднацца, бо аб'яднанне – гэта абавязковая умова беларускай незалежнасці ў будучыні. І я думаю, што многія людзі, якія сёння параскіданыя па розных краінах і нават знаходзяцца па розныя бакі барыкад, што яны аб'яднаюцца. І Дзень волі, нашае галоўнае нацыянальнае свята, паспрыяе ў гэтым аб'яднанні. Заставайцеся з рацыяй.